Ну а для того, каб уборачная кампанія праходзіла без надзвычайных сітуацый, у полі разам з камбайнерамі працуюць і супрацоўнікі МНС. З Пружанскага района матэрыял Марыі Тройніч. Свой пажарны аўтамабіль вадзіцель Валерый Шаўчук змяніў на камбайн, але толькі падчас летняга адпачынку. У свабоднае аднясенне службы дні супрацоўнікі абласнога МНС дапамагаюць аграрыям на полях. Надо родине помогать, отечеству. Наше хозяйство отечество называется. Вот. Копейку хочется заработать во время отпуска. Але галоўная задача супрацоўнікаў МНС – забеспячэнне пажарнай бяспекі пры ўборцы. Хто, як не пажарны, аператыўна і правільна зрэагуе на надзвычайную сітуацыю. А вось на полях суседняй гаспадаркі Ліноўская супрацоўнікі МНС не працуюць. З пажарнай бяспекай тут спраўляюцца уласнымі намаганнямі. Ва ўсіх камбайнах усталяваны вогнетушителі, а побач з полем дзяжурыць супрацьпажарная тэхніка. Приезжают и работники МЧС к нам выступать, к механизаторам и проводят учебу. И также мы сами обучаем перед каждым началом, выходом в поле каких-то видов полевых работ, всегда проводится учеба. Проводится обучение, проводится инструктаж. Мы надеемся, что комплекс вот таких мероприятий позволит провести уборочную кампанию без потерь, без чрезвычайной ситуации и достойно ее закончить. Усяго па Брэсцкай вобласці добраахвотна дапамагаюць аграрыям сёння больш за 20 супрацоўнікаў МНС. Але жніво толькі пачынаецца, таму хутчэй за ўсё гэтая лічба з кожным днём будзе павялічвацца.